Сярод удзельніц форуму жанчыны з розным прафесійным і жыццёвым вопытам. У тым ліку, якія змянілі гарадское жыццё на вясковае, шматдзетныя маці і ўладальніцы дзяржаўных узнагарод. Як было значана, у сельскай мясцовасці жанчыны складаюць аснову кадравага составу у аграпрамысловым комплексе, сферах адукацыі, аховы здароўя, культуры, гандлю і ўваходзяць у кіраўніцтва сельскіх выканаўчых камітэтаў. З трыбуны найлепшыя з найлепшых расказалі, як быць сельскай жанчынай у Беларусі, агучили и свои пропановы. Инициативы, которые предложили мы, и те проблемы, которые мы озвучивали в нашем докладе, конечно же, это было понятно. Упор мы делаем на более подвижность людей, обеспечение их мобильности. Поэтому здесь мы в этом вопросе предложили для молодых семей, которые создают в сельской местности, предусмотреть возможные пути приобретения транспортных средств белорусского производства с учетом льготного кредитования. Также, конечно, вопрос жилья для молодых специалистов, которые пришли на первое свое рабочее место в агропромышленный комплекс. Паводле прыведзеных звестак, жанчыны складаюць больш за палову занятага насельніцтва Беларусі. Доля ў палаце прадстаўнікоў перавышае 35%, што вышэй за сярэднесусветны паказчык. А ўдзельная вага жанчын кіраўнікоў у краіне на парытэтным узроўні 50%. Гледзячы на сучасную беларускую жанчыну, разумееш, што будучыня беларускай вёскі знаходзіцца ў далікатных і надзейных руках. Сённяшняе мерапрыемства адно з тых, што прыгатавалі год беларускай жанчыны. Па ўсёй краіне запланаваны форумы, сустрэчы, канферэнцыі, якія падкрэсліваюць важную ролю дам у жыцці сям'і, іх уклад у развіццё сваёй справы, эканоміку і працвітанне роднай краіны.